Российской империи практика терору набыла досить значний масштаб. Это было зв'язано з політичною системою Російської імперії, яка фактично весь час була абсолютизмом. Причем абсолютизмом с досить такими жорсткими позднефеодальными практиками. Абсолютизм не дозволяє створити легальні канали зворотної сувязі різних соціальних груп, різних пластов громадства з державною владою. І виникають своєособливі тромби у зносинах поміж представниками державної влади, поміж верховною владою і соціальними пластами. І, на мою думку, терор, тим ліку з боку опозиційних політичних рухів, це була жорстка реакція, коли порівнювати політичного організму імперії, який знаходився у стані високої температури, була спробою зняти ці тромби, пробити їх. Ще одною з причин практики політичного терору, і Петр Карпович тут досить обґрунтований буде приклад, це національний конфесіональний утиск, який був поширений у Російській імперії, причому навіть і на офіційному легітимному рівні, коли існували нормативно-правові акти, які напрямую дискримінували різні групи представників населення по соціальним, етнічним і конфесіональним походженням, по етнонаціональній, релігійній приналежности. Пасля 5 год зняволення ў Шліссельбургскай крэпасці Карповіча адправілі ў Акатуй. У акатуйскім катаржным цэнтрале знаходзіліся ўсе вяршкі тагачаснага рэвалюцыйнага руху. Будучы лідар партыі левых эсэраў Марыя Спіридонова, чальцы баявой арганізацыі партыі эсэраў Ягор Сазонаў, Рыгор Гершуні ды іншыя. Пад націскам рэвалюцыі 1905 году адміністрацыя пайшла на саступкі, і рэжым у Акатуе быў даволі вольны. Гэтыя фотаздымкі з унікальнага катаржнага альбому. На іх Пётр Карповіч, Ягор Сазонаў, які скончыў жыццё самагубствам на знак пратэсту супраць беззаконня турэмнага кіраўніцтва. Вось вуліца Сазонава ў Гомелі, што цудам захавала сваю першапачатковую назву ажно з 1919 году, як зрэшты і вуліца Карповіча. Багата было на катарзе і жанчын-рэвалюцыянерак. Марыя Александровна Спіридонова. Сялянская Багародзіца, як называлі яе ў народзе. Яе партрэты віселі ў многіх сялян Тамбоўскай губерні, за якіх яна заступілася пасля жорсткай карнай экспедыцыі. Марія Александровна сустрэне сваю смерць у Арлоўскай турме, якая і за царом была цэнтралам, але толькі ўжо ад рук камуністаў у 1941. Сяброўка Спіридоновай, якая заставалася з ёй да апошняга, дачка генерала-лейтенанта і ўнучка дзекабрыста Александра Ізмайловіча. Лідія Язерская, якая выступіла супраць магілёўскага губернатара Клінгенберга за арганізацыю ім пагромаў, у тым ліку і ў Гомелі. Анастасія Біценко, школьнік, дзяўчына з пяшчотным імем Фіялка. У Расіі, як ні ў якай іншай краіне еўрапейскай, жанчына была бяспраўная. І гэта пісаў і Чарнышэўскі, і Леў Талстой, і зноў жа звярнёмся да літаратуры. І на раман Чарнышэўскага «Што рабіць?» і Леў Талстой «Анна Карэніна», хоць бы гэтыя ўзяць творы. Гэта Астроўскі «Навальніца». Гэта выклік нераўнапраўю жанчыны у толішняй Расіі. І калі ўжо, дарэчы, Расія ў сацыяльным плане ўжо была дастаткова адукаванай краінай. І ў такіх умовах нераўнапраўя жанчын
ну, адрозненне там, нехай будзе у афрыканскіх краінах, дзе непісьменныя былі до 100% насельніцтва. У России насельніцтва было даволі адукаваным і магло зразумець, што нераўнапраўе по палавому прызнаку гэта нонсенс. І, канешне, змагаліся ў першую чаргу жанчыны за свае правы. З успамінаў Марыі Спірыдонавай пра Карповіча. Яго ў нас усе страшэнна любілі. Рэдка, калі з яго вуснаў сыходзіла ледзьве прыкметная усмешка, з якой ён сваімі разумнымі і добрымі вачыма сузіраў усё тое, што адбываецца. Кожнаму з ім было проста і лёгка, як з даўно знаёмым. Ён так схіляў да сябе і да таго яму адкрываліся сэрцы, што ён быў адным з самых улюбёных і паважаных усімі. Пятрусь, так звалі ў нас Карповіча, заўсёды быў просты і зразумелы, заўсёды спакойны і роўны, нават лянівы. Гадзінамі ляжаў ён на нарах, слухаючы балбатню, і сам кідаў рэдкае, але вострае слоўца. І ўрэшце рэшт яго доўгую шырокую постаць з усіх бакоў абсаджвалі суразмоўцы. У Акатуе Пятрусь узяў удзел у падрыхтоўцы ўцёкаў Рыгора Гершуні, аднаго з сваіх настаўнікаў яшчэ з Менску. Гершуні вывезлі ў бочцы з капустай, прычым дыхаць яму давялося з вялікай цяжкасцю праз адмысловыя трубкі. За падрыхтоўку гэтых уцёкаў Карповіч быў зняволены. З пасялення яго перавялі ў турму. Але ў 1907 годзе ён збег з этапу на Баргузін. З успамінаў Марыі Спірыдонавай. Аднойчы вечарам у Акатуе ён, заўсёды цвёрды і ясны, неяк сумаваў і распавядаў, што яму не шанцуе ў жыцці. Прыводзіў прыклады, адмяжоўваўся ад тых з таварышаў, хто яго называў ініцыятарам і натхняльнікам рускай тэрарыстычнай барацьбы з самаўладдзем. Распавядаў аб сваім расчараванні ад думкі, што зараз рэвалюцыя несумненна ідзе на спад, і ён не ўбачыць яе новага ўздыму. Я сеў у Шліссельбург якраз тады, калі пачалося самае цікавае. Усю рэвалюцыю прасядзеў у турме. Зараз выйду ўжо да яе канца, і вось упэўнены, што новая хваля рэвалюцыі пройдзе паўз мяне. Ён дакладна прадказаў. Выйшаў ён у самы складаны час поўнага развалу рэвалюцыі. Як жа было яму, літаральна насычанаму невыдаткаванай рэвалюцыйнай энергіяй, назапашанай за 6 гадоў, выкідываць яе запал або ў пустэчу, або ў брыдкае балота. Апынуўшыся на волі, Карповіч далучыўся да партыі эсэраў, уступіў яе баявую арганізацыю і нават стаў намеснікам яе кіраўніка. З успамінаў паплечніка Карповіча Барыса Савенкава. Асноўнай рысай яго характару была яго адвага. Ён нагадваў тых сярэднявечных рыцараў, аб якіх гаворыцца ў казках. Чым небяспечней была справа, тым ахвотней ён браўся за яе. Паводле сваіх поглядаў ён быў у партыйнай апазіцыі. Ён прызнаваў толькі тэрор і з адценнем пагарды ставіўся да ўсялякай іншай партыйнай работы. З успамінаў Спірыдонавай. Ён аб'ехаў усю Расею, ён трапляў рашуча ва ўсе куткі, дзе была якая-небудзь хоць найменшая сувязь, і спрабаваў сабраць па чалавеку, па драбіначцы і па кроплі тое, што было нядаўна вялікім калектывам. Ён цярпліва і прагна шукаў спачатку рэвалюцыйнага агню, потым ужо хаця б знічкі, шукаў людзей і чалавека. Усё было зацягнута, як попелам, нівелюючай сілай жаху знешняй і ўнутранай рэакцыі. Спыненне практыкі тэрору, прычынай яго было тое, што рэпрэсіі, якія наступілі пасля упадку рэвалюцыі 5-7 года, это ж быў перыяд амаль да 12 года, ці не болей, калі усеагульнае падаўленне усялякага не толькі дзеяння, мыслення усялякага. Таму што-небудзь рабіць такое можна было ў тыя часы толькі кулакі трымаць у кішэні.